Гомель, Динамо Минск, Харакири по-гомельски. Днепр, Динамо Брест, Котлета по-брестски. Торпеда Белас, Шахтер, Цнатлівасць по-жодзінски. Вітаем вас, шановнае гаспадарства. Да заканчэння чэмпіянату засталося 5 тураў, а турнірная табліца ўжо цяпер з'яўляецца лепшай ілюстрацыяй відавочнасці. Ніхто не чакаў, што прывабная інтрыга працягласцю ўвесь першы этап так лёгка выпарыцца ўжо да сярэдзіны другога. Трэнеры і футбалісты, зрэшты, перасцерагаюць ад паспешных высноў. У футболе магчыма ўсялякае. Ці ўдалося ім пераканаць у гэтым заўзятараў і журналістаў? Даведаемся праз некалькі секунд. Перад пачаткам другога этапу усе як адзін прадказвалі сталічнаму Дынама і Гомелю сур'ёзную барацьбу за трэцяе месца. Па заканчэнні экватару спецыялісты загадзя ўжо паспелі аддаць мінчукам як мінімум бронзавыя медалі. У каманды з берагоў Сожа, па сутнасці, быў апошні шанец зачапіцца за месца ў тройцы прызёраў, і яны збіраліся зрабіць усё магчымае, каб паспрабаваць туды ўзлезці. Аднак стартавы адрэзак паядынку апусціў гаспадароў з няпёсам на землю. Навес са штрафнога Ігора Стасевіча замкнуў былы лідар і капітан гамельчан Сергей Канцавы. У футболе часам здараецца, калі былыя улюблёнцы больш астатніх балючаць жаляць некалі родных заўзятараў. Пасля антракту, адбыўшы ўнутрыкаманднае пакаранне за расійскія выказванні, Артём Быкаў стварыў казачны шэдэўр. Сваімі бліскучымі голам і гульнёй ён толькі даказаў, што далёкі ад слова футбалёр, якім паспяшаліся яго ахрысціць некаторыя трэнеры. Верагодна, падапечныя Алексея Меркулова ад двух прабоін паплылі. Інакш цяжка растлумачыць іх рэшата ў абароне. Эрнан Фігерэда эфектна і тэхнічна ў адзін дотык завяршыў навес Ігора Стасевіча. Знамінальна, што уругвайскі легіянер засмучае гамельчан у 5-м матчы запар. Кілер, адным словам. Пад салазіст пілюлю гамельчане змаглі толькі ў канцы сустрэчы. Антон Мацвенка з пенальці перапыніў сваю доўгую засушлівую серыю. Але мінчукі ў гэты дзень узялі на ўзбраенне бразільскую сістэму. Вы заб'еце нам колькі зможаце, а мы вам колькі захочам. Лепшым пацверджаннем гэтага дэвізу стаў завяршальны акорд. Фінішны гол юнага Ярослава Яроцкага. 1-4 уражлівыя лічбы, нібы водбліск узнагарод мінскага Дынама. Засталося дачакацца і даведацца, якой пробы. Чорная паласа сальгорскага Шахцёра насуперак усім законам не змяняецца белай, а працягвае шырыцца і ўзрастаць. Па канонах нават трагічнага жанру 4 паразы запар для каманды, доўгі час прэтэндаваўшы на першае месца, выглядаюць невытлумачальнай анамаліяй. Перад візітам у Жодзіна дружыну Владзіміра Журуля саграваць і хоць неяк падбадзёрваць павінна была адна немалаважная акалічнасць. Аўтазаводцаў у гэтым сезоне яны перагульвалі заўжды, але і жодзінцы не лыкам шытыя. Правёўшы 3 сухіх гульні, торпеда і ў гэтым матчы ашчадна аддала парытэт абароне, спадзяючыся на хуткія контрнабегі. Абраная тактыка згуляла ў плюс на 85-й хвіліне. Аўтазаводцам нарэшце атрымалася пракруціць сваю мудрагелістую камбінацыю. Іспанскі легіянер Міньяна знайшоў пасам Вячеслава Глеба, ну а той у сваю чаргу адшукаў далёкі кут брамы. 1-0 гарнякі ляжаць у глыбокім накаўце. Днепр і Динамо Брест ва ўнісон застылі ў адным кроку ад пераходных матчаў. Тут нават не варта прыводзіць залішніх доказаў і аргументаў, што гэтая гульня значыла для абодвух каманд. Аднак запальвалі лічбы на табло толькі гаспадары. І першы поспех прыйшоў да іх у канцы першай паловы. Адчуўшы ў сябе нерасчынены патэнцыял, Фёдор Чарных паступова тур за турам пачынае яго адкрываць. У гэты раз ён па-майстроўску замкнуў кінжальную перадачу Антона Шрамченка. А затым надышла чарга феерыць самога Антона. Спачатку ён давёў да лагічнага канца пранікальны пас Фёдора Чарных. Гол Дняпра атрымаўся фірмовым, на якім смела можна было ставіць знак якасці. А потым Антон прадэманстраваў сваю тэхніку пры выкананні штрафных. Яго удар, нібы эйс Новака Джокавіча, такі ж магутны і нечаканы. 3-0 Днепр ушчэнт адлупацаваў свайго бліжэйшага канкурэнта. Перад вашымі вачыма вынікі першага дня 28-га тура. Шахцёр працягвае трываць фіяска, і ўжо нават срэбраныя медалі не здаюцца для іх такімі недатыкальнымі. У нядзелю барысаўскі Бадэ паспрабуе ўшчыльну і наблізіцца да свайго юбілейнага чэмпіёнства. Мы ж з вамі на гэтым развітваемся. Пры магчымасці завітайце на стадыён альбо падтрымайце сваю любімую каманду праз інтэрнэт-трансляцыі на сайце www.sport.by/football.
Всяго вам добрага, да пабачэння.